Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. І сёння я даю старт новай музычнай рубрыцы на Еўрарадыё. Гэтая самая рубрыка называецца «Такога вы не чулі». І сэнс яе ў тым, што беларускія музыкі будуць да нас прыходзіць у студыю і рэальна валіць жывое музло, то бок граць свае новыя трэкі, прэзентаваць іх для вас у жывым эфіры Еўрарадыё. І наш госць, які адкрывае гэту самую музычную рубрыку, МС і бітбоксер Груша, альбо Дзяніс Журавлёў. Прывітанне, Дзяніс. Прывітанне. Дзяніс вядомы мінскі музыка, яго дакладна ведаюць тыя, хто слухае гурты Крыві, Джамбім-бум, ну і хто ўвогуле ходзіць па вуліцах Мінску і па пераходах, таму што Дзяніс часта грае там разам са сваімі калегамі і самастойна на розных музычных інструментах. Да нас Дзяніс прыйшоў таму, што ён у наступным месяцы будзе прэзентаваць свой новы дэбютны альбом. Увогуле, мне проста цікава, ты ўсё жыццё ў музыцы, і чаму дагэтуль ты ні разу нічога не выпускаў і не выдаваў? Ну, апроч таго, што ты удзельнічаў у запісу, натуральна, многіх беларускіх альбомаў. Ведаеце, таму што не было матэрыялу, не было гатовага матэрыялу. Гэта вельмі цяжкі труд, гэта шмат часу займае. І трэба вельмі многа працаваць, каб зрабіць штосьці. То бок, атрымліваецца, было такое нейкае распыленне, ты граў у розных праектах, але на сваё проста не хапала часу. Так, хіба што так. Я, ведаеце, музычнага адукавання ў мяне няма, я вучыўся. Іграючы ў гэтых праектах, я вучыўся. Чаму ты зацікавіўся бітбоксам і эмсішнымі ўсімі справамі, што цябе прыцягнула вось ад флейтачак, ад перкашына, ад такіх больш акустычных і вядомых інструментаў да вось гэтага ўсяго сучаснага і моднага? Ну, таму што гэта ўсё качае. Ведаеце, ведаеш, Маша, калі гэта ўсё зрабіць разам, гэтыя дудачкі, фолькавыя, всякія прыстасаванні, і таксама з гэтым усім, што зараз сучаснае ёсць, то гэта атрымліваецца вельмі цудоўна. Неяк так. Ага, а раскажы пра свой альбом, што гэта будзе за кружэлка? Гэта будзе, альбом будзе складацца дзесьці з 8 кампазіцыяў. Гэта будзе больш усяго народных песень і некалькі аўтарскіх песень. Всё будзе на беларускай мове, з бітбоксам, з дудачкамі нашымі роднымі, і неяк так яны будуць, гэтыя песні народныя, у такім рэчытатыве, яны будуць больш-менш сучасныя. То бок, гэта будуць нейкія вядомыя народныя песні? Не, гэта будуць такія песні, вельмі немного людзей іх ведае, так? Ясна. То бок, рэшанькі, якая ўжо ўсім надакучыла, не будзе дакладна? Не, такога не будзе. Ну, класна. Тады давай ўсё ж зараз і пакажам. Зараз будзе песня не народная, гэта песня Сашы Бохана і Ксюшы Мінченка, маіх сяброў. Песня мае назву «Хай яно так і будзе». Давай. Зараз паспрабуем, да? Такога вы не чулі, сябры. Мы прэзентуем на Еўрарадыё новы трэк МС і дыджэя МС Грушы. Так што паехалі.
холодной хаті на лаві. Хай оно так і буде, нехай оно так і буде, хай оно так і буде, нехай оно так і буде, де, нехай оно так і буде, хай оно так і буде, нехай вогонь, дед за солодой заплюшивши очі, в думках великих піпкою сочить, пихне розпора, крягче сибон, а ті твою матері добрий ти донь, сокал повітря лунаючи колом, бицем би замер і падає долу, крикнуть по ветру, розгорнути груді, хай оно так і буде, хай оно так і буде, нехай оно так і буде, хай оно так і буде, нехай оно так і буде, де, нехай оно так і буде, хай оно так і буде, нехай оно. Мне подобається, що так адбувається, быццам бы шчасце само нараджаецца, нібыта гэта мастак малюе, ці моя мара недзе вандруе, просто свабодаю дыхаю я, просто гармонія, просто свабодаю дыхаю я, просто гармонія. Хай оно так і буде, нехай оно так і буде, нехай оно так і буде, де, нехай оно так і буде, нехай оно так і буде, нехай оно так і буде, хай оно так і буде, нехай оно так і буде, де, нехай оно так і буде, хай оно так і буде, нехай оно. Такого вы не чулі. Гэта жывы эфір Еўрарадыё, жывая музыка на Еўрарадыё ў рубрыцы «Такого вы не чулі». І наш адкрывальнік гэтай самай рубрыкі сёння Дзяніс Журавлёў, МС Груша, вось прэзентаваў сваю песню «Хай яно такі будзе», і гэтая песня, гэта частка альбома, які выйдзе ў наступным месяцы. Як альбом будзе называцца? Пока з назвы яшчэ не зразумела. Ага, але ён будзе прэзентавацца, я так разумею, так, у ён горадзе. будзе 14 ліпеня прэзентавацца на музычным завулкі. Гэта такі ёсць праект у нас у горадзе, «Пешеходка» мае назву праект. І на музычным завулкі у верхнім горадзе будзе. А будзе ён выдадзены там на нейкіх носьбітах у інтэрнэце? Так, ён будзе 14 ліпеня акурат дзесьці увечары. Будзе суполкі ў кантакце, «Этнабіт» суполка мае назву, выкладзены будзе там. Можна будзе паслухаць? Так, конечно, конечно. Слухай, а ўвогуле цяжка навучыцца граць вось такім чынам, як ты зараз прадставіў? Так, гэта такі труд, гэта вельмі крапатлівы такі труд. Калі ты не толькі граў на дудачцы, скажем так, для цябе гэта у навінку, то калі гэта з нуля пачынаеш, то гэта вельмі цяжкавата. Калі нічога не ведаеш пра гэта, трошкі па сусекам дзесьці ў сябра спытаеш, дзесьці штосьці, і патрошкі і вучышся. А колькі гадоў вось табе спатрэбілася, каб вось выдаваць ужо такі гатовы прадукт? Гадоў 5, хіба што, дзесьці так. Пакуль атрымаў ту прымочку, пакуль гэту, дзесьці штосьці мяняў, вось. Ну, DBFX утхнення мне даў на гэта ўсё. Я калі ўбачыў яго ўпершыню, дзесьці ў 2008 годзе, я падумаў, чаму бы не зрабіць разам народныя нашы песенькі і нашу беларускую мову, каб яна гучала таксама у сучасным гукі. Ну, такім арыгінальным такім стане. Ну, слухай, ну і ўвогуле мне падаецца, што гэта класна, ты як бы адзін выступаеш, эканамічна, выгадна, так, але ўражанне такое, што вакол цябе яшчэ цэлы гурт. Ну да, гэта вельмі так прыемна, калі ты адзін робіш такі чалавек-аркестр. Так. Ну гэта, я кажу, гэта не так проста ўсё. Гэта
цяжкі труд. Гэта трэба рабіць, рабіць і рабіць. Слухай, ну а вось з гэтым зусім саундам ты выступаеш у асноўным недзе на нейкіх канцэртных пляцоўках, ты ці ў пераходы таксама так вось ходзіш? У пераходзе хожу в другім складзе. Там мы больш-менш такую сучасную музыку граем. Каверы? Так, каверы зразумелую для наших людзей, так. А з апаратам хожу, стрытую, мы гэта так называем. Ну, ёсць колоночка на акумулятарах, вось, і хожу, стрытую дзесьці на верхнім горадзе, на Немізе. Бывае Камароўка, яшчэ дзе-нибудь, там парк Чэлюскінцаў таксама бывае. Вось стрытуеш, таму што ёсць такая нейкая ўнутраная патрэба паказаць сваю творчасць як мага большым людзям, вось, ці ўсё ж гэта такая, ну, неабходнасць чалавечая? Гэта, хутчэй за ўсё, гэта, як гэта адказаць, некае задавальненне я атрымліваю, калі раблю нашу родную мову да людзей. Вельмі много падзякаў. Людзей збіраецца заўжды шмат, просто шмат. Вось ездзіў у Гародню граць, кстати. Вось 3 чэрвеня быў фестываль культур. Так там столькі людзей было і столькі падзякаў было, што, ну, гэта ніяк ні з чым не параўнаць. Гэта такое ўнутранае задавальненне. Хіба так. Ну, дарэчы, зараз много музыкаў вось у такім фармаце падобным выступае. Напрыклад, калі нават успомніць нашу электронную прынцэсу Мастэлай, так, Наташа Куніцкая, яна сама сабе прадзюсар, у яе вельмі шмат розных там сінтэзатараў, модных і розных прыможак, і яна таксама ўжо такая папулярная нават у Еўропе з гэтым усім. Ты, дарэчы, сочыш за тым, што адбываецца ў беларускай музыцы? Не зусім. Не маю часу. Часу няма, таму што шмат працы? Так. Вельмі шмат рэпетыцый, вельмі шмат працы па музыцы. Нема калі, ведаеце. А рэпетыцыі ты яшчэ, ну, з нейкім супрацоўнічаеш, з нейкімі гуртамі? Зараз не. Зараз толькі займаюся сваім праектам, бо няма часу, скажем так. А якая у цябе мара? Вось на які ўзровень ты б хацеў падняць свой праект? Якая мэта яго? Каб людзі чулі яго, каб ён гучаў, вось і вся цэль. Класна. Дзякуй табе вялікі. Я нагадаю, сябры, што сёння Дзяніс Журавлёў, ён жа бітбоксер і МС Груша, адкрыў нашу музычную рубрыку «Такога вы не чулі» на Еўрарадыё. Гэта значыць, што беларускія музыкі, і не толькі беларускія, натуральна, могуць прыходзіць да нас у студыю са сваімі новымі трэкамі, і вось такім чынам можна не пад розныя прыможкі сучасныя, можна проста пад акустыку, пад дудачкі прэзентаваць у нас свае новыя песні, мы з задавальненнем іх вам пакажам. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Такога вы не чулі. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.